Абсалютна без усякіх афіцыйных папярэджанняў у Маскву прыляцеў дырэктар амерыканскага ЦРУ Джон Рэдкліф. У Вашынгтоне увогуле не далі з гэтай нагоды ніякіх каментарыяў, а ў Крамлі візіт нечаканага госця пацвердзілі, але патлумачылі яго звычайнымі кантактамі паміж спецслужбамі. Вось толькі гэта зусім не шараговая падзея. За ўсю гісторыю кіраўнік ЦРУ наведваў Расію ўсяго толькі 3 разы, і гэты стаў 4-тым. Кожны з прыездаў тычыўся нейкіх сур'ёзных падзей. Ну а цяперашні неспадзяваны візіт усхваляваў усіх па відавочнай прычыне. У мінулы раз кіраўнік ЦРУ наведваў расійскую сталіцу ў лістападзе 2021 года, калі амерыканцы ўжо дакладна ведалі, што Крэмль рыхтуецца напасці на Украіну. Тагачасны кіраўнік ведамства Роберт Бёрнс адмыслова прыязджаў, каб асабіста паведаміць Пуціну і яго атачэнню, што планы Крамля ўсім вядомыя, а таксама папярэдзіць пра наступствы ў выпадку развязвання паўнамаштабнай вайны. Як бачым, тады гэта Крэмль не стрымала. Ну а цяпер у расійскім грамадстве чакаюць нейкай нядобрай актыўнасці ўжо ў самы бліжэйшы час, пасля парламенцкіх выбараў, якія пройдуць у верасні. Ходзяць чуткі пра магчымую вялікую мабілізацыю, пра што папярэджвала таксама і разведка Украіны. У сувязі з гэтым многія пачалі непакоіцца. А для чаго канкрэтна будзе праведзеная тая мабілізацыя? Для ўмацавання расійскай групіроўкі ва ўкраіне альбо для чагосьці іншага, напрыклад, для нечаканага удару па краінах Балтыі. А гэта значыць, што ў той ці іншай ступені ў канфлікце зноў будзе задзейнічана і Беларусь. І тут важна разумець, што канкрэтных прыкмет таго, што Пуцін гатовы ваяваць на 2 фронта, пакуль няма, але ж сігналаў, што і сапраўды рыхтуецца нешта дрэннае, вельмі шмат. І візіт кіраўніка ЦРУ стаў якраз адным з пацверджанняў, што варта рыхтавацца да найгоршага. Але пытанне, каму рыхтавацца, пакуль што застаецца адкрытым.